Надзвычайнае здарэнне пад Смалявічамі. Разлілася ртуць. Школьныя выпускныя для юных мінчукоў у новым фармаце і чарговы патоп у Менск-свеце. Пра гэтае ды іншыя навіны аўторка 12 траўня распавядзём у кароткім выданні навінаў. Вітаю вас. У Смалявіцкім раёне разліўся больш за кілаграм ртуці. Інцыдэнт адбыўся на адным з прадпрыемстваў у аграгарадку Барсукі, паведамілі ў Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў. У ведамстве дадалі, што ніхто не пацярпеў, а пагрозы для людзей і навакольнага асяроддзя няма. Таксічны метал на падлозе і дэфармаваную гумовую ёмістасць знайшлі працаўнікі прадпрыемства падчас навядзення парадку на складзе. Ратаўнікі правялі на месцы аналіз паветра і выявілі наяўнасць пароў ртуці. А калі рэчыва было сабранае, паўторныя замеры не паказалі перавышэння дапушчальных нормаў. Ртуць небяспечная для нервовай сістэмы, нырак і лёгкіх. Хранічную інтаксікацыю выклікае доўгае ўздзеянне пароў гэтага рэчыва на арганізм. І да навінаў эканомікі. Гадавая інфляцыя ў Беларусі станам на красавік склала 5,4%. Паказнік захаваўся на ўзроўні сакавіцкага, паводле звестак Белстату. Найбольш у гадавым вымярэнні падаражэлі паслугі, а найменей нехарчовыя тавары. Такім чынам, за год кошт платных сервісаў павысіўся на 8,4%, харчоў на 6,3%, а нехарчовых тавараў на 2%. Пры гэтым, уласна, за красавік інфляцыя склала 0,8% у параўнанні з сакавіком. Агулам жа за першыя 4 месяцы цэны выраслі на 2,5%. Сёлета чыноўнікі спадзяюцца ўтрымаць гадавую інфляцыю ў межах 7%. Электронныя дзённікі вяртаюцца ў беларускія школы. Практыку, якую раней прыпынілі праз пытанні бяспекі, аднаўляюць на базе новай дзяржаўнай платформы, паведаміла тэлерадыёкампанія «Горадня». Ранейшыя сервісы былі прыватнымі, што, паводле чыноўнікаў, стварала рызыку для персанальных звестак, дзяцей і бацькоў. Карыстанне рэсурсам будзе бясплатным. Спецыялісты рыхтуюць цяпер камп'ютары ў навучальных установах ды вучаць настаўнікаў. Гэты этап працягнецца да ліпеня, пасля чаго ў Беларусі пачнуць паўнавартасна ўкараняць лічбавыя дзённікі і журналы. Новая платформа, як сцвярджаюць чыноўнікі ад адукацыі, дапаможа скараціць дакументаабарот і дазволіць бацькам аператыўна атрымліваць інфармацыю пра поспехі дзяцей. Пры гэтым папяровыя дзённікі пакуль застаюцца. Мінадукацыі ўжо рэкамендавала іх да выкарыстання ў наступным навучальным годзе. 12 чэрвеня сталічныя выпускнікі развітаюцца са школай у абноўленым фармаце. 11класнікаў аб'яднаюць ужо не на адной, а на 4 вялікіх пляцоўках. Чыжоўка-арэне, палацы спорту, футбольным манежы ды спартова-культурніцкім цэнтры універсітэту культуры. Пра гэта выданню «Мінск новасці» паведамілі ў камітэце адукацыі Менгарвыканкаму. Урачыстая частка застанецца традыцыйнаю. Уручэнне атэстатаў у сценах родных школаў ды развітальны вальс. А вось пасля поўначы для 11класнікаў абяцаюць зрабіць маштабнае шоу. У праграме дыскатэка, сустрэчы з блогерамі ды выступы беларускіх артыстаў. Пры гэтым у сцэнары не абыдзецца без дзяржпрапаганды. Творчыя нумары прысвецяць году беларускай жанчыны і 85-й гадавіне пачатку вайны, якую ўлады на савецкі манер называюць вялікай айчыннаю. Для больш як 13 000 11класнікаў арганізуюць цэнтральны падвоз на пляцоўкі, а самі гулянні працягнуцца да самага світанку. Стан беларускіх дарог пад шчыльным наглядам камітэту дзяржкантролю. Сёння да 17-й ведамства праводзіць гарачую лінію ды заахвочвае беларусаў паведамляць пра разбітае пасля зімы пакрыццё, няякасны рамонт, а таксама пра смецце на ўзбочынах. Скаргі прымаюць на кароткі нумар 191 і праз адмысловы чат-бот у тэлеграме. Пры гэтым у Міністэрстве транспарту упэўненыя, сітуацыя з дарожным палатном значна палепшылася. Кіраўнік ведомства Алексей Ляхновіч у эфіры дзяржаўнага тэлебачання заявіў, што станоўчыя змены ўжо адчуваюць і самі аўтамабілісты. Колькасць ямаў пасля зімы скарацілася ў 1,5 разу ў параўнанні з мінулым годам. А калі параўноўваць з 2022, дык і ўвогуле ў 10 разоў. Такі эфект у Мінтрансе звязваюць з павелічэннем аб'ёмаў працаў. Штогод рамантуюць каля 1600 кіламетраў трасы. Неўзабаве змены чакаюць і дарожную разметку. Сёлета яе ўпершыню пачнуць наносіць двойчы на год. Смяротнае ДТЗ ў Калінкавічах. Пасля сутыкнення з легкавіком загінуў матацыкліст. Падрабязнасці аварыі распавялі ў ДАІ Гомельскай вобласці. Напярэдадні ўвечары 69-гадовы кіроўца аўтамабілю «Тойота», які ехаў па вуліцы Савецкай,
Пры павароце налева не даў перавагі матацыклу «Судзукі», што рухаўся насустрач. Ад атрыманых траўмаў 26-гадовы матацыкліст памёр у шпіталі. У ДАІ нагадваюць, што кіроўцам падчас любога манеўру варта пераканацца ў яго бяспечнасці, а матацыклістам абіраць бяспечную хуткасць. Расейцы штоквартал набываюць у Менску 140-145 кватэраў. Гэткія звесткі агучылі ў нацыянальным кадастравым агенцтве. Доля грамадзянаў Расіі сярод пакупнікоў замежнікаў сталічных квадратных метраў складае 60%. У разы радзей кватэры ў Менску купляюць грамадзяне Літвы, Кітаю і Украіны. Іхная доля меншая за 5%. Летась нерухомасць у сталіцы куплялі грамадзяне Латвіі, Турцыі і Казахстану, але гэта адзінкавыя ўгоды. Замежнікі ў Менску абіраюць найперш сучаснае жытло ў новых мікрараёнах. Паводле вынікаў першага квартала сёлета папулярнымі былі комплексы Менск-Свет і Маяк Менску, а таксама мікрараёны Сухарова і Лебядзіны. Пры гэтым у нацыянальным кадастравым агенцтве сцвярджаюць, што замежнікі істотна не ўплываюць на агульныя цэны кватэры ў сталіцы, бо доля такіх пакупнікоў невысокая, а асноўны попыт фармуюць усё ж такі беларусы. Разам з тым, новабудоўлі ў жылым комплексе Менск-Свет папулярных у замежнікаў працягваюць здзіўляць сваіх насельнікаў. Гэтак жыхары дому пад назваю Багамы зноў сутыкнуліся з падтапленнямі. Пасля моцных дажджоў вада залівае лобі і калідоры 25-павярховіку на вуліцы Брацкай. Відэа з вынікамі падтапленняў мясцовыя жыхары дзеляцца ў сацыяльных сетках. На сценах пад'езду відаць сляды вільгаці, а вада трапляе нават у электрашчыткі, што стварае пагрозу замыкання. Гэтая праблема для багамаў не новая. Аналагічныя скаргі з'явіліся яшчэ год таму. Уласнікі кажуць, што сустрэчы з кіраўніцтвам раённай адміністрацыі і прадстаўнікамі забудоўніка Дана Астра пакуль не далі выніку. Як і не атрымалі людзі адказу на пытанне, за чый кошт усё ж такі будуць рамантаваць будынак. Беларускі дзік з мянушкай Фімка або Фімец набірае папулярнасць у тык-току. У яго 17 000 падпісальнікаў, а відэа маюць дзясяткі тысяч праглядаў. Гаспадар такога незвычайнага гадаванца падкрэслівае ў роліках ягоную любоў да салодкага. Асабліва цёплае пачуцце дзік мае да вядомых шакаладных батончыкаў «Снікерс». Што ён гатовы зрабіць дзеля такога ласунку, глядзім далей у нашым эфіры. Идем, свин ленивый. Идем на речку Толстяк. Что тебя в этой луже? Там-то гораздо холоднее будет. Пошли, толстун. Там попьешь, я тебе сразу же шоколадку выдам в поросяка-приемник. Сникерса приемник, шоколад получишь. Фиг, пошли. Уже за сникерс как пить дать пойду. Ты мой ихтиандр хрюкающий. Купайся, купайся, брат. Больш падрабязна пра падзеі дня распавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Каб не прапусціць галоўнага, падпісвайцеся на соцсеткі «Белсату». Стаўце лайк і дзяліцеся думкамі ў каментарах пад гэтым відэа. Так вы дапамагаеце прасоўванню незалежнай інфармацыі. Аднак пры гэтым не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».